Сумесныя тактычныя вучэнні Беларусі і Расіі на фінішнай прамой. У ходзе выканання задач другога этапу галоўныя сілы батальёна захопліваюць аб'екты праціўніка на плошчы выкідкі спецтэхнікі. Удзельнікі адпрацавалі задачу дэсантавання ваеннай тэхнікі і ўзбраення саюзнага дэсанта. 6 самалётаў ваенна-транспартнай авіяцыі з аэрадрома Баранавічы на брэсцкі палігон даставілі бронетранспарцёры, гармату-гаўбіцу і зенітную установку. На парашутных сістэмах цяжкая тэхніка паспяхова дэсантавана на позначенное место. Произошло исчерпание, расходование некоторых запасов материальных средств. Необходимо восполнить боеприпасы, необходимо восполнить технику. Как это сделать? В самые кратчайшие сроки. Пожалуйста, вот оно 200 километров, принимается решение, и через 40 минут все эти необходимые средства, они доставлены здесь. Праз 10 хвілін пасля швартоўкі тэхніка на хаду і ў поўнай баявой гатоўнасці. Учения продолжаются. Они будут продолжаться еще в порядка 1,5 суток. За это время военнослужащие должны эффективно поражать скрытые объекты в тылу условного противника, найти их, разведать, принять соответствующие решения и эффективно применить все те средства поражения, которые есть. Пасля збору тэхнікі і асабістага составу падраздзяленні дэсанту адправіліся на пазначаны рубеж для далейшых дзеянняў. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».